Здароўкі народ, вітаю вас у новым відэа на канале Белгейминг. Як вы памятаеце, Nvidia яшчэ на прошлым тыдні ўсіх нас здзівілі сваім анонсам. Яшчэ зімой выйшаў DLSS 4.5, які спадабаўся абсалютна ўсім. І як тут раптам мы ўбачылі не проста DLSS 5, а як гэта кажуць Nvidia, сапраўдны прарыў. Прарыў візуальнага складніку відэагульняў дзякуючы штучнаму інтэлекту. І калі ўпершыню гэта ўбачыў, я проста не мог у гэта поверыць. Но як жа інакш, калі ты бачыш вось гэты нейронны фільтр, які Nvidia накладвае на наши любімыя гульні. Гэта літаральна ператварае любую гульню у такія мемныя нейраслопы. Тыпу вось гэтых вось всякіх GTA 6 у Індыі. Яшчэ больш смешна назіраць было за двумя журналістамі з Digital Foundry, якія хвалілі гэтую тэхналогію і казалі, як жа файна ўсё гэта выглядае. Але давайце спачатку пра нешта больш важнае. А для мяне няма нічога важнейшага за вашу увагу і падтрымку. Таму дзякуй вам, дарагія гледачы, за лайки, подпіскі і рэпосты. Як заўсёды, асаблівая падзяка стваральнікам іншых каналаў і тым, хто падтрымлівае гэты канал кубачкам кавы па спасылцы ў апісанні. Гэта вельмі велізарны матыватар. Я люблю вас усіх. І сапраўды, Nvidia зрабілі вось гэты нейроначны фільтр для відэагульняў, які ў рэальным часе генеруе нам выяву. Яны змарнавалі на гэта шмат высілкаў і прыкладна 3 гады. Ну і на прыкладзе тых жа Digital Foundry вам дастаткова мець у сваім кампутары одну RTX 5090, каб гуляць у саму гульню, і другую RTX 5090, каб яна вылічвала ўсе гэтыя палепшэнні нейрасеткі. Ну як вы ўжо заўважылі, выглядае гэта так, як і гучыць. Вось вам, напрыклад, Грэйс з новага Resident Evil, якая выглядае так, нібы гэта ажыўшая карцінка. І для мяне засталося загадкай, чаму нейрасетка дамалявала жанчыне, якая была і так добра намаляваная, вось гэтыя велізарныя вочы і губы, нібы гэта нейкі фільтр з Інстаграма, бо насамрэч атрымліваецца эфект злавеснай даліны. Дарэчы, Леону пашанцавала не менш, яму таксама дастаўся Sigma-фільтр. Ну а тое, што нейрасетка стварыла са састарэлай настаўніцай з Hogwarts Legacy, гэта увогуле па-за межамі нашай фантазіі. Увогуле невядома, на якіх фотаздымках навучалася гэтая нейрасетка і чаму ўсё атрымліваецца такім перасвечаным. Разам са асвятленнем у космас улетае таксама і кантраст. У выніку уся сцэна становіцца проста мега вострай. І ўсё гэта разам выдае якасць вось гэтых вашых нейраслопаў. Акрамя выявы дастаецца і анімацыям. На прыкладзе Старфілда бачна, як твары жывуць асобна ад цел. Выглядае вельмі ненатуральна. Ну і самы смак, як на мой погляд, гэта рэмейк Oblivion. І калі знешні выгляд самога рэмейка можна было назваць нават забаўным, дзякуючы Unreal Engine 5 і вось гэтым старым анімацыям, то пад нейронкай гэта ўсё скасілася ў нейкі гамон. І так, можна смела заявіць, што гульні Bethesda у арыгінале выглядаюць лепш, чым пад нейрафільтрам. Дзякуючы гэтай прэзентацыі я узгадаў, як жа добра выглядае насамрэч Starfield, відавочна без DLSS 5. У цэлым вы ўсё і самі бачылі. І ў прынцыпе генератыўнае ШАІ сёння гэта добры інструмент для стварэння нейкага контенту ў якасці рэферэнсаў, ну альбо забаўляльнага, як для тых жа тыктокаў. Але для аўтарскага контенту, такі ШАІ не самага таннага, я зараз маю на ўвазе відавочна відэагульні, у які звычайна гуляюць на нетанных прыладах, гэта выглядае вельмі жудасна. Прычым чамусьці найбольш труднай задачкай для гэтага ШАІ былі гульні на Unreal Engine 5. Гэта добры прыклад таго, як можна сапсаваць працу людзей, якія распрацоўвалі гэтыя гульні. І зрабіць гэта такім чынам трэба было яшчэ пастарацца, чаго, уласна, Nvidia і дасягнулі. І, на маю думку, гэтая прэзентацыя была нават не для нас, геймераў. Там было не так шмат жывога контенту з гульняў. У адкрытых крыніцах, якія мы бачылі, чамусьці ў асноўным толькі статычныя кадры. І ўсё гэта выглядае як прэзентацыя, мэтай якой з'яўлялася проста навешаць лапшы на вушы інвестараў. Як такая вось тэхналогія, якая цудам паляпшае тэкстуры і асвятленне, відавочна з вялікім акцэнтам на AI. AI не ставяць, AI! Ён нам нахуй не трэба, AI ваш! Вельмі цяжка ўявіць, што гэта будзе выкарыстоўвацца ў вось такім выглядзе. Хіба што шмат у каго ёсць две RTX 5090. Канешне, непрыемна, калі прадстаўнікі такіх вось буйных карпорацый выстаўляюць сваіх жа карыстальнікаў за недалёкіх, што адразу відавочна адлюстравалася ў каментарах пад гэтай прэзентацыяй. І вось невядома, наколькі рэдка гэта з'ява, калі новая тэхналогія ад Nvidia амаль усімі ўспрынята настолькі
толькі негатыўна. Увесь інтэрнэт адразу ператварыўся ў завод па вытворчасці мемаў пра шеі слопы. Нават тыя два журналісты пазней выбачаліся перад сваёй жа аўдыторыяй, і нічога дзіўнага ў гэтым няма, бо якасцю гэтая тэхналогія не адрозніваецца. Адзінае, што ў DLSS 5 атрымліваецца добра, на мой погляд, гэта маляваць прыгожыя пейзажы, але ў якасці статычнай карцінкі, таму што агулам гэта ўсё адно забівае стыль гульні. Але, як я і казаў раней, улічваючы, колькі гэта патрабуе рэсурсаў, наўрад ці гэтым хтосьці будзе карыстацца. У выніку велізарная карпорацыя проста крыху пасапсавала сабе рэпутацыю, і відавочна, што нічога дрэннага з ёй не адбудзецца. Канешне, хацелася б, каб гэта станоўча паўплывала на канкурэнцыю з боку тых жа AMD, але хутчэй за ўсё гэтага не будзе. А ўзровень даверу да нейрасетак у нашай геймерскай супольнасці стаў яшчэ ніжэйшы, і атрымалася, што Nvidia проста стрэліла сабе ў калена. Відавочна, існуе шмат інструментаў на базе штучнага інтэлекту, якія спрашчаюць працэс распрацоўкі відэагульняў, і хутчэй за ўсё 5 DLSS не стане такой вось тэхналогіяй. Безумоўна, фотарэалістычныя выявы, у тым ліку і твараў у відэагульнях, гэта мега крута, але звычайна гэта выклікае велізарнае натхненне. Ты глядзіш на гэта і думаеш, як жа крута гэта хтось зрабіў. І так насамрэч працуе мастацтва, прадметам якога з'яўляюцца відэагульні. А падобная тэхналогія імкнецца проста гэта ўсё забіць, прыбраць вось гэтую шчырую радасць ад таго, што ты назіраеш, і пакінуць толькі вось гэты жудасны нейраслоп. І на мой погляд, падобнае гэта проста зек над графікай у гульнях. Я вельмі спадзяюся, што гэта так і застанецца фантазіяй шматмільённай карпорацыі дзеля інвестараў. Нават цяжка уявіць, як трэба не любіць усё добрае, каб зрабіць вось гэта. А на гэтым у мяне ўсё. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Пішыце ў каментарах, што вы аб гэтым думаеце, і да сустрэчы неўзабаве.